Чалавеку цікавы чалавек. Трэба нешта справакаваць. Любімы метад дакументаліста. Я думаю, што яны тебе будуць крычаць і біць, тады ўжо у мяне нешта будзе. Беларускае кіно на каленях? Нават самы лепшы фільм могуць згубіцца. Ты можаш мне зрабіць заўвагі ці даць нейкія парады? Зараз шмат што называюць кіно. Як ты лічыш беларусы і беларускі сексі? Тыднямі сидзіш, засадзіш. Раскажы, якія яшчэ ёсць метады? Самая галоўная эрагенная зона – гэта мозг. Я лічу, што дакументальнае кіно можа быць і простым, і цікавым, і зразумелым. Вітаем, шаноўнае панства, мы ў Варшаве. Гэта Алесь Чахоўскі, гэта Макс Швед. Як кажуць нашы агульныя знаёмыя, гэта швед здаровага чалавека. Я спадзяюсь, вы зразумелі гэты жарт. Максім Швед – адметны беларускі рэжысёр-дакументаліст, творчасць якога высока адзначана як беларускімі, так і еўрапейскімі кінакрытыкамі. Аб'ектамі натхнення фільмейкера з'яўляюцца розныя людзі, сярод якіх і маляркі жэса, і сваякі, і кіберпартызаны, і іншыя творцы. Максім любіць гатаваць розныя стравы і захоўвае бабуліну традыцыю смажання дранікаў па нядзелях. А таксама з часоў ад'езду з Беларусі возіць з сабой сваю чайна-грыбную сяброўку Камбоджу. Стала жыве ў Польшчы 2 гады. Мы сустрэліся з Максом у самым цэнтры, і я кажу, слухай, ну паехалі ў нейкі раён, які табе падабаецца, мы там пагуляем, пагаворым. Таму распавядай, Макс, што гэта за раён і чаму ты мяне сюды прывёз? Зараз мы знаходзімся ў Жолібожы. Гэта даволі вядомы для палякаў і прыезджых раён. Заўсёды сюды ўсіх сваіх сяброў запрашаю. І вось у гэтым доме жыў, я тут вучыўся ў школе Вайды, і падчас гэтага меў грант ад Міністэрства культуры, і вось яны дапамаглі мне занимаць эту кватэру. І я весь гэты раён адтопаў, абтопаў, абхадзіў і вас запрашаю ў гэтую вандроўку. О, мой родны кут, вось. Чырвоныя, нават ж гэтыя. Адтуль супер від, вось на гэты сад, а ў канцы касцёл. Касцёл Папелушкі, які быў ксёндзам салідарнасці. До речі, мае беларускі карэнні. Карацей, у мяне тут быў супер натхняльны від. Хачу звярнуць вашу асаблівую увагу і, канешне, запрасіць да прагляду 2 канкрэтных фільмаў Максіма Шведа. Кіно «Чыстае мастацтва», бадай самая знакамітая рэзанансная праца аўтара. Гэта той самы фільм, які атрымаў намінацыю за лепшую рэжысуру на Арт-Док-фэсце ў 2019 годзе ў межах кракаўскага кінафестываля. Гэта кіно пра так званы жэс-арт. Карціны прамавугольнікі, якія ствараюць камунальшчыкі ў імкненні пазбавіць горад ад графіці і тэгаў. Як кажа сам Максім, яму хацелася распавесці пра Беларусь, якой бачыць яе ён. Беларусь, у якой спалучаецца і дзіўная, і прыгожая, і вельмі трывожная. Шмат людзей у форме, але нават у бяздомніку можна ўбачыць сапраўднага філосафа. А другая стужка называецца «Што будзем рабіць заўтра?». Гэта дакументальны кароткі метр пра падзеі жніўня 20-го. Дзень выбараў, затрыманне аўтара бліз Пушкінскай у дзень забойства Тарайкоўскага, 5 сотняў у жодзінскай турме, унутры якой Максіму нават удалося зрабіць некалькі кадраў і, канешне, самы першы народны марш. Спасылкі на фільмы ў апісанні. Жолібож дзеліцца на розныя часткі, і ёсць афіцэрскі Жолібож, ёсць Жолібож дзеннікарскі. Вось, я не ведаю, я жыў рэжысёрскім, бо насамрэч на гэтай вуліцы шмат здымаюць фільмаў, бо тут даволі цікавыя, як кажуць, кліматы. І тут, як высветлілася ўжо пасля таго, як я адвучыўся ў школе Вайды, што тут жыў недалёка Вайда, тут ёсць яго дом, і там пазначана, што вось вялікі рэжысёр. І тут яму было 90 гадоў, тут вот побач кінотэатр «Электрон», можна было паглядзець яго рэтраспективу і нават узяць аўтограф, што я, канешне, зрабіў. Зараз жыльцы, жыхары нас заўважылі і будуць гнаць палкай. А што нам трэба? Нам трэба двіж. Ад метада назірання мы перайшлі на метад правакацыі, любімы метад дакументаліста. Калі нічога не адбываецца, трэба нешта справакаваць. Я думаю, што яны тебе будуць крычаць і біць, тады ўжо у мяне нешта будзе, нейкія матэрыялы. Але не, неяк, бачыш, ім усё роўна, яны хіба прызвычаіліся ўжо.
Раскажы, якія яшчэ ёсць метады апроч правакацыі. Правакацыі зразумела, мы ўсе любім Ну, метод правакацыі. назірання. Назірання. Большасць людзей уяўляе сабе дакументальны фільм як метод назірання. То бок ты ставіш камеру, не ўмешваешся ні ў якія працэсы і проста гадзінамі, тыднямі сидзіш в засадзе, назіраеш, што адбываецца, і вось потым з гэтага мантуеш фільм. Але так, канешне, не робіцца. Большая частка працы Ну, над патрэбны фільмам быць гэта сцэнар. праца падрыхтоўчая. Конечно, І як такого сцэнару ў дакументальным кіно не існуе, але ты прадумаеш месцы, ты прадумаеш, што там можа адбыцца, якіх людзей ты там можаш сустрэць. Ну, то бок, все роўно можна нейкія рэчы прапісаць, каб ужо адштурхоўвацца ад некай мапы умоўнай хаця б. Ну хорошо, что она зрителю говорит? Ну вот есть форма, что она зрителю говорит. А она задает вопросы зрителю, а не говорит ничего. Ты можаш мне зрабіць заўвагі ці даць нейкія парады? Ну, у цябе іншы жанр, таму ты робіш, як ты робіш. Зноў-такі, дакументальнае кіно па-рознаму робіцца, і А я думаю, што у залежнасці ад таго, дзе яно будзе, яно таксама можа вельмі сильно адрозниться. Ёсць тэлевізійнае дакументальнае кіно. Мы приехали, ну, естественно, высыпали сюда на улицу. І яно не такое зазвычай, як фестывальнае. Так, так. Ось, і А для Ютуба гэта яшчэ трэці Так, варыянт. так, так. І зараз шмат што называюць кіно. Калі вось мы бачым нейкія відосікі, прабачце, ці там рэпартажы, ці блогі, так, іх часта называюць дакументальным кіно, але гэта проста як бы адрозніваць ад нібыта мастацкага, што таксама памылкова казаць, бо і дакументальнае кіно можа быць мастацкім. Ёсць гульнявое, ёсць дакументальнае. Так, Але так, людзі, так. вось, каб пазначыць неяк, што гэта не гульнявое, яны кажуць дакументальна. Але не ўсё, што знята і варушыцца, это кіно. Ну так. Дык вось, ты робіш у сваім, скажем, жанры і стылі, і тут мае заўвагі не да чаго. Мы з табою у пэўным сэнсе ў адных і тых самых умовах. Бо я лічу, што рэжысёр гэта такая прафесія, якая, канешне, патрабуе нейкіх ведаў асаблівых, але гэта не тое самае, што, напрыклад, быць хірургам. Рэжысёр гэта больш, канешне, нейкі характар чалавека. То бок нейкія рысы, якія ў цябе ёсць ці няма, якія дапамагаюць ці не дапамагаюць табе працаваць з людзьмі, даводзіць справу да канца, знаходзіць нейкія крэатыўныя рашэнні, знаходзіць каманду. То бок гэта ўсё, умоўна кажучы, можа любы чалавек. І таму, як бы, калі мы пачынаем фільм і ты і я, мы в нейкім сэнсе ў адных і тых самых умовах. І адначасова, калі чалавек не прафесіянал, але у кіно не прафесіянал, але мае дачыненне да нейкага вельмі цікавага месца, ці цікавай падзеі, ці цікавага чалавека, ці нейкіх матэрыялаў архіўных, напрыклад, бацькоў. І маючы толькі гэта, ўжо можна зрабіць файны фільм. Уж больно вот бесцеремонно в вагон ворвались. Тут сярод дамоў увесь час адбываецца кшталту конкурс на самыя прыгожыя архітэктурныя рашэнні. І вось, і я ведаю, што гэты дом меў некую там узнагароду шмат, дзе ёсць гэтыя пазнакі, што ён быў адзначаны. Тут самі архітэктары жывуць. Зараз топ-5 крокаў асноўных Ці ад парадаў. Макса Шведа, парадаў, як можна стаць дакументалістам. Першае і галоўнае, мне падаецца, у цэнтры любога дакументальнага фільма заўсёды знаходзіцца чалавек. Чалавеку цікавы чалавек. Можна ўжо так шырэй казаць, што не кожны цікавы нам чалавек можа быць цікавым героем. Таму гэта таксама трэба спраўджваць і на матэрыялах. То есть не кожны цікавы чалавек добра атрымоўваецца ў фінале на матэрыяле. Мне кажется, надо Что возобновить есть у нас сегодня? посадку картошки и всю молодежь заперти по осени на картошку.
Ну, мой проект называется «Белорусский вайб». Як ты лічыш, вы, фільмейкеры беларускія, ствараючыя беларускае кіно, ты адчуваеш, што вы з'яўляецеся пэўным амбасадорамі такога беларускага вайбу ў сусвеце? Сапраўды, калі я рабіў фільм «Чыстае мастацтва», адно з мэтаў у мяне было, я нават калі на пітчынгах быў, я казаў, што я хочу зрабіць такі фільм дакументальны, які будзе візітоўкай нейкім сэнсе. Калі вось, ты хоць нешта хочаш даведацца пра краіну, пра Беларусь, ты паглядзіш і ўжо будзеш мець разуменне нейкі, адчуеш вайб, адчуеш эту атмасферу. Гэтага цяжка з іншага боку пазбегнуць, бо мы беларускія рэжысёры і нашы тэмы беларускія, але мы робім іх універсальна, каб яны былі зразумелы людзям у свеце. То бок гэта наша канкрэтная місія, калі так пафасна. Таму робім выснову, што вы з'яўляецеся амбасадорамі і сукрэатарамі беларускага вайбу ў свеце. Ну так, аднымі з, конечно. Цісніце падабайку, пішыце ў каментах, ці згодны вы намі з Максам, а калі не згодны, напішыце, чаму вы не згодны. Квадратики получились еще одни. Так, number 2. Вельмі важна, калі тэхнічныя рэчы казаць, гэта гук. Шмат дрэнных дакументальных фільмаў дрэнныя, таму што там дрэнны гук. Таму вось на гэта... Таму бачыш, у мяне ёсць Так, асобныя мікрафончыкі, всё. Так, дрэнны гук гэта горш, чым дрэнная картинка. Я нашла в туалете чувака, который обдолбался героином, и у него был передоз. И он чуть не умер. Один одного. Дуэль. Так, number 3. Канешне, самае, мне падаецца, галоўнае, у меня все будзе самае галоўнае, але гэта самае галоўнае, гэта каманда. Каманда адзінадумцаў. І гэта актуальна, калі ты працуеш, толькі пачаў працаваць, гэта твои сябры, і у вас галоўнае паліў гэта энтузіазм. І гэта далей будзе. Як кажуць, у баі трэба спраўджваць. Калі ты ўжо зрабіў адзін праект і ён файна атрымаўся, то, канешне, хочацца з гэтымі людзьмі працаваць далей. Да мяне звяртаюцца людзі і пішуць там парай, што там паглядзець. Вось мы там бачылі твой фільм, можа нешта такое. І раней мне не было такого, што вось мне пісалі, распытвалі, ці там дзяўчына кажа, вот польскае кіно зацікавіла. То бок я кажу не толькі пра беларускае дакументальнае кіно, а кажу, што ўвогуле дакументальнае кіно, мне падаецца, для нашых беларускіх гледачоў яно стала зараз больш цікавым, бо сапраўды гэтыя падзеі, які ў нас адбываюцца, яны патрабуюць рэфлексіі, і кіно можа быць нават такім цікавым спосабам гэту травму неяк пераасэнсаваць, перажыць, паглядзець, як у іншых там людзей было. Таму, можа, таму больш людзей глядзіць. До якісь такі падняцця якісь паважнейшых дэцызій. Number 4. Калі казаць пра дакументальнае кіно, то ёсць такая прымаўка, што яно нараджаецца на мантажы. І сапраўды гэта вельмі важна. Гэта можна нават разглядаць як нейкі метад стварэння кіно. То бок монтаж гэта сапраўды такая магічная лабараторыя, дзе адбываецца ці не адбываецца все тое, што рыхтавалася, пра што марылася. З майго досведу гэта то же самае, што адбываецца і з гэтым праектам «Беларускі вайб». А вы, дарэчы, напішыце нам, сябры, у каментах. Ну, па-першае, не забудьце падпісацца, па-другое, пакіньце свой камент. Напішыце, ці спрабавалі вы здымаць кіно, неважна, гэта влог ці сямейны фільм. І калі у вас будуць нейкія пытанні, і у прыватнасці да Макса, я думаю, што ён паглядзіць каментары да гэтага выдання і вам, я думаю, адкажа, да? Паспрабую. Беларускае кіно на каленях? Ну, шмат хто так кажа. І калі сапраўды параўноўваць яго з сусветным кіно, з тым, што, вось, напрыклад, у Польшы адбываецца, ну, з любымі нашымі суседзямі, з Украінай, з
Литвой, то, конечно, у нас нават колькасць фільмаў можна параўнаць, што іх немного. Не, ну з колькасцю і так А- ёсць. Але, ну, параўнуючы, як бы, конечно, вялікую краіну з грамаднай праблемай, пра якую яны ўвесь час распавядаюць, ну, цяжка параўноўваць. Але некалі там не было кінематографа. Да 13-12 года мы не ведалі так шмат украінскага кіно. І вось гэтыя вялікія праблемы, яны нараджаюць таксама шмат рэфлексіі. Мгм. Таму спадзяемся, што і нашы вялікія праблемы нарадзяць шмат рэфлексіі. Але ты і кіно. бачыш, што вот гэтыя праблемы, ну, яны нараджаюць гэтыя рэфлексіі, і гэта адбіваецца ў тым, што плануюць беларускія фільмейкеры. Была кінасустрэча, я бачыў тыя самыя твары і нават падняў тост за наша кінагета. Я не скажу, што ў нас Я шмат... таксама люблю гэты тэрмін новых- гетта. Культурніцкая гетта, Так, калі ну, вось казаць увогуле пра кінагета, беларускую так. культуру. Нема новых твараў, я не бачу шмат людзей. Я не ведаю, чаму так, бо калі я прыйшоў у прафесію 10 гадоў таму, мне падавалася, што ёсць некая хваля. Можа, яна была звязана, што тэхніка стала больш такая простая, танная, і людзі пачалі карыстацца, а потым ужо набавіліся такога. І можа, яны недзе партызаняць. Можа быць такое сапраўды. Мы шмат чаго не ведаем. За гэтыя часы я бачыў, вось, на выставе фота быў, і бачыў шмат працаў людзей, якіх я раней не ведаў. Ці там нават проста прозвішчаў не было. Я разумею, што людзі нешта робяць, і нават у Беларусі. Ну так, у нас Таму- ёсць такая праблема, што апроч таго, што ёсць той, хто стварае контент, ёсць праблема з дыстрыбуцыяй гэтага контента, таму што дагэтуль у Беларусі знаходзяцца людзі, якія штосьці нават робяць, але яны, як нават я чуў ад Януша Гаврулюка, з якім у нас была размова таксама, што яны проста, ну, не аддаюць свае карціны, не аддаюць свае работы проста за мэтаў бяспекі. Ён быў чалавекам, які першым распавёў свету пра злачынствы, якія робяцца ў канцлагерах. І зрабіў ён гэта такім чынам, што ён проста сам наўмысна пайшоў у концлагер. Ён ведаў, што яго затрымаюць. Ён пайшоў у концлагер, у яго было там некае абсталяванне схаванае для радыё, каб сабраць радыё, бо за зачыненымі дзвярыма не было зразумела, што адбываецца. Вось концлагер выглядаў проста як муры, і ўсё. І што там людзей катавалі, жглі і ўбівалі, ніхто не ведаў. І вось ён адправіўся туды наўмысна, каб зафіксаваць гэты факт і распавесці свету. Яго гэта атрымалася. Ён нават збег потым з Аўшвіца. Ось. Але яго потым саветы закатавалі ўжо пасля вайны заканчэння. Як ты лічыш, беларусы і беларускі сэксі? Конечно, сексі. Чаму? Ну, беларускі. Я ведаю, чаму. Бо... Што беларусы? Я в беларусах горш разбіраюся, чым у беларусках. Мне падаецца, табе ўжо то все павінны былі сказаць, што самая галоўная эрагенная зона – гэта мозг. Таму я не хацеў быць банальным. Ці вы згодны? Напішыце ў каментарах. Я асабіста згодны. Ёсць спецыяльны тэрмін, называецца sapiosexuality. Ты вывучаў? Не, я в Тиндере побачив перший раз. Хтось там написав профілі, типа sapiosexual. Я такой думаю, я такого не зустрікав. То бок я sapiosexual, але сам термін для мене був першыню, я загуглил. Гэта вот сапраўды, што перадусім розум, мозг. Чаму годныя беларусы і беларускі, яны сексі? Мне падаецца, што мы даволі эмпатычныя, то бок мы разумеем боль іншых людзей, бо самі шмат чаго ўжо перажылі. І гэта важна, каб быць секс, разумець іншых, бачыць некае адлюстраванне сябе ў іншым. Number 5. Шукайце герою блізкіх да сябе. Ці нават самі можаце паспрабаваць стаць героямі свайго першага фільма. Бацькі ці сябры, яны могуць быць добрымі героямі. Бо кантакт уже усталяваны, і можна даволі глыбако гэтага чалавека паказаць, раскрыць яго. Проект, над которым мы с командой работали 2 года, а это история площади перемен. Сама работа над этим проектом меня очень долго держала в хорошей форме и в тонусе. Мы пришли одразу в 6-й пункт. Бонусный. Трэба думаць пра аўдыторыю і пра каналы.
дзе, як і каму вы пакажаце свае фільмы. Бо нават самы лепшы фільм, можна ўявіць, такія сітуацыі былі, могуць згубіцца. Таму трэба думаць і пра гледача, і пра каналы. Гэта ўзаемазвязаныя рэчы. І сінефілы, якія добра разбіраюцца і ў кіно, і ці ў некай канкрэтнай тэме. Я лічу, што дакументальнае кіно можа быць і простым, і цікавым, і зразумелым для шырокай аўдыторыі, скажем так. Але трэба да яе знайсці падыход. Так, ну і на десерт спіс фільмаў Максіма Шведа вы зможаце пабачыць у апісанні да гэтага відэа. Глядзіце беларускае кіно, адчувайце беларускі вайб, вандруйце разам з намі, адчувайце нашу любоў.